Кніга выслоўяў, раздзел 5. Сыне мой, звярніся да мудрасці маёй і нахілі вуха сваё да разважлівасці маёй, каб зберагчы думкі і каб вусны твае захавалі настаўленне. Бо вусны распусніцы сочацца мёдам, а горла яе больш бліскучае, чым алей. А ў рэшце рэшт яно ў яе горкае, быццам палын, і вострае быццам двусечны меч. Ногі яе сыходзяць да смерці, а крокі яе вядуць да мерцвякоў. Паколькі не заўважае яна сцежку жыцця, хісткія крокі яе, і сама яна не ведае іх. Вось, зараз паслухай, мой сыне, не адступай ад слоў вуснаў маіх, трымай далёка ад яе шлях твой, і не падыходзь блізка да дзвярэй дому яе. Не давай гонару свайго чужым і гадоў сваіх лютаму чалавеку, каб часам з намаганняў тваіх не насычаліся іншыя і каб працы твае не былі ў чужой хаце. А ў рэшце рэшт ты будзеш стагнаць, калі сілы твае і цела тваё будуць растрачаныя. І ты скажаш, чаму паграбаваў я настаўленнем, і сэрца маё адхіліла папрокі, і не пачуў я голасу тых, хто вучыў мяне, і не адхіляў вуха маё да настаўнікаў. Ледь не трапіў я ў вялікую бяду сярод сходу і грамадства. Пі ваду са свайго вадаёма і тую, што цячэ ў сваёй студні. Хай не выліваюцца крыніцы твае на двор, а патокі водаў па вуліцах. Валодай імі толькі ты адзін, і хай не будуць саўдзельнікамі тваімі іншыя. Хай выток твой будзе дабраславёны, і весяліся жонкай маладосці тваёй. Яна лань напрыгажэйшая, і сарна зграбнейшая. Прывабнасці яе ап'яняюць сябе ў кожны час. У каханні яе бесперапынна шукае салоду. Нашто, сыне мой, ты спакушаешся чужою і грэешся ў абдымках чужой? Бо перад Господам дарогі чалавека, і ён бачыць крокі яго. Бязбожніка захопяць яго ўласныя несправядлівасці, і будзе ўтрыманы ён грахамі сваімі. Памрэ ён, бо не меў настаўлення, і знікне ў безлічы бязглуздасці сваёй.